Я хачу прысвяціць гэты міні-канцэрт маёй сяброўцы, яе завуць Любоў. Я ведаю, вельмі хацела быць тут, паслухаць мае вершы, але, на жаль, яна адбывае 15-суткавы арышт за тое, чаго яна не рабіла. Таксама я хачу прысвяціць гэтае чытанне ўсім несправядліва зняволеным людзям, которые не могуць быць з намі. Я буду читать верши со своей новой книги «Трипутник». Ты агарни мяне трипутником тела свайго. Гэтае ціхае не музыка, сердца бітё. Рейки трамвайные, а полночи рехом молчать. И барабанные, дробные ритмы гучать. А там за осенью стомленный город немой, смехом заполненный туристами наперебой. Ты агарни мяне трипутником тела своего, и прорастуть им раны мои, и сыйте боль. Агарни мяне трипутником тела свайго. Ціха ляжаць, слухаць рэха маўчання трамвайных рэек, стомленых барабанаў зацяганыя рытмы, з дынамікаў сэрца біццё, акцэнты смеху турыстаў. Пакуль не зрастуцца раны мае з тваім лісцем. Зрабі так. Прыедзь, пасадзі іх перад сабой, абаіх, скажы: мне трэба з вамі пагаварыць. І пачынай плакаць. Плач пра тое, кім яны для цябе не сталі, што так ніколі не пасталелі, як ад саміх сябе не абаранілі, якім нельга верыць, што глядзець у акно і цікавей, чым з імі. І я такая ж, як вы, гучыць невылечна. І каб збегчы, кідайся ў абдымкі не тых, вынаходзіш сама прыняцце, любоў. Як трывога ўстае раней за цябе і напявае: спі, дзетачка, спі, тут вусцішна і небяспечна. Ты не зможаш сама, не спрабуй паверыць. Знайдзі, да каго прывязацца, прысмакчыся, прыліпні, няхай ён нясе за цябе адказнасць, а ты яшчэ трошкі пабудзеш маленькай. Плач доўга, захлынаючыся, не рабі паўз, каб яны не паспявалі з табой не згаджацца. Няхай не разумеюць, задаюцца пытаннямі, разгублена пераглядаюцца і вінавата маўчаць. Калі ва ўсіх тваіх перамог не атрымалася, можа, хаця б віна нарэшце іх аб'яднае. Пасля птушка вылятае. Птушаня сочыць за ёй з гнязда. За ўзмахам як крылаў, за паваротам хваста, за тым, як паветра выгінаецца пад імі. Гарызонт завальваецца, свет вакол сцягваецца ў тугое яйка. Калі яна больш не вернецца, шкарлупіна яму будзе домам. Абмежаваная камяком манным, падолам мамкіным, абмежаваная кубачкам стрэшчаную ўздоўж ружы, абмежаваная кветачкай, якую маме дорыць не мамін муж.
абмежаваны яе мужам, а ён абмежаваны ўспамінамі пра галаву курыцы, што яго на вачах адсек тата. Як не абмяжоўваць сябе цяпер? Раптам ты, раптам табе, галаву абмежаваную яйкам, абмежаваную сеткай рабіцай, зернем, цеменем, імем па бацьку, камяком мамкіным, падолам, трэшчынай, як вяроўкай вешальнік, апошнім зубам цэлым, целам. Цяпер, калі ты ведаеш, што я за звер, вызвалі, альбо бяжы. Шпаргалка моя. Гара і цень гары. Мой цень і цень ад ценю. Так і іду праз лес, баючыся ўсяго. Карчоў і слізкіх вусеняў, таго, што дрэвы размаўляюць. Нібыта гэты свет заўжды круціўся вакол мяне. Нібыта карані пасярод сцежкі растуць адно, каб я праз іх упала і падала ўсю дарогу. А мох на дрэве не расце, каб мне не быць арыентырам. Чаго яшчэ чакаць ад ценю, што ідзе па цёмным лесе? У цішыні майго цела варочаецца з боку на бок забыты сон. Акісляецца з'едзены яблык, кроў выпырсквае астрамі, сіпяць мышцы, ламаецца голас звязак і сухажылаў, крыклівы пот раскатурхвае поры. І толькі слёзы, цішэйшыя за цішыню, чуюць маю глухату перад шматгалоссем лёсу. Наступны верш называецца «A Book from the Sky». Ён быў натхнёны адной выставай кітайскага мастака, яго імя Ху Бінг. Ён рабіў гэту выставу ў канцы 80-х. І сэнс є ў тым, што ён стварыў кнігу на 600 старонак, якая ўтрымлівае 4000 іерогліфаў. Гэтыя іерогліфы вельмі падобныя на традыцыйнае кітайскае пісьмо, але гэта іерогліфы кожны ён прыдумаў. Вось я натхнілася гэтай гісторыяй і напісала верш з такой жа назвай. 4000 няісных іерогліфаў. Гісторыя маёй трывогі маўчаннем выразаная па дрэве. 4000 няісных іерогліфаў. Інсталяцыя маіх сноў у музеі бяссоння. Кручуся на белых прасцінах старонак. Б'юся ў мяккія сцены вокладак. Плачу вузел у таймоўнай кашулі. 4000 няісных іерогліфаў. Паэзія гвалту. Слоўнік надзеі. Колькі б галасоў не вучылі мяне гаварыць, застаюся непісьменнай. І калі ты са мной гаворыш, я хацела б чуць толькі тое, што ты кажаш. Не адзяваць яго ў гарнітур мамы і таты, не афарбоўваць дзяцінствам, не аздабляць досведам, не перагортваць пасярэдзіне сказы, не выключаць на паўзе, не тыкаць смаркачы, не зліваць ва ўнітаз, не зграбаць у купу, не паліць над газай, не пераязджаць грузавіком, не цягнуць мордай па асфальце, не здагадвацца, не ўгадваць, не ведаць, слухаць і чуць толькі тое, што ты кажаш. Гэты верш таксама заснаваны на рэальнага чалавека.
У нямецкім горадзе Эрфурт ёсць цяпер музей. А раней гэта была фабрыка, называлася Топф і сыны. І падчас Другой сусветнай вайны на ёй была вытворчасць печаў, дзе спальвалі людзей. І на ёй працаваў такі чалавек, Курт Пруфер. Я калі была на гэтым музеі, мне вельмі стала цікава, што ж гэта за чалавек, і мне падаецца, што ў гэтым вершы я змагла расказаць знутры ягоную гісторыю. І, на жаль, мне падаецца, гэта для нас цяпер занадта актуальна. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я Курт Пруфер. І мне калісьці так доўга не даплочвалі браты Топф, што я стаў працаваць за попел. Але ладна я, нямецкі інжынер Курт Пруфер. Як апраўдаюцца габрэі, камуністы, ваеннапалонныя, што будавалі печы па маіх чарцяжах для Дахау, Бухенвальда, Освенцима, Маутхаусена, Магілёўскага гета. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Попел на вокнах, падлозе, сталах, талерках. Попел не вызначыць пол, зрост, сваяцтва, невінаватасць. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я ўвогуле не пераношу спёку пасля 45-га. Я галоўны інжынер фабрыкі Топф і сыны, але гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я ствараю попел 24 гадзіны. Попел не пахне газам. Попел пахне перспектывамі і поспехам. Калі не я, дык хтосьці іншы б. Іх так много, як туфель, зубоў, дзённікаў, проста попел. Нават пад страхам гулагу. Все адно б, бо хто, калі не я? Наступны верш напісаны 11 жніўня 2020 года. Ноч на аўтадазвоне. Гудкі, як дручкі, гумовыя кулі, ўсе на аднаго. 130, 131, нарэшце працяжны. Як да ранку тварам у бетон. Як непрытомнасць, з якой вырывае новы удар. Як 3 сутак без ежы. Няма адказу на ўсе нашы белыя кветкі, чырвоныя сэрцы. Чалавечае цела і памяць вытрымліваюць траўмы, несумяшчальныя з верою лепшую. Пераймяновую колеры страх, трывогу, жалобу на супраціў, чаканне, надзею. Калі ўсё гэта скончыцца, я дапамагу табе фарбаваць гэтыя холыя сцены. Белы, чырвоны, белы. І таксама жнівень 20-го года. Здоўж дарогі ні кветак, ні слёз. Толькі звон стаіць увушу. Я хачу быць зноў целам сваім. Не чырвоным, не белым, не чорным, не рукамі, што трымаюць папрок, а басанож па траве. Надзяваю на парстак і лашчу твае валасы. Калі я так з пальцамі, уяві маё сэрца. Жывая жанчына, не штандар, не надзея. Хачу вярнуць сабе голас і цела. Можа быць, я ніколі так моцна гэтага не хацела. І верш напісаны паміж 9 і 17 жніўня 2020 года.
У нашай камеры на 4 усё агульнае. Вадкае белае, ліпкае, охравае святло. Рыпенне ложка, холад скручаны абаранкам, чыстае паветра са шчыліны ў акне, сонца за густым шклом. Грукат вольных цягнікоў, бразгат дзвярэй, перастукванне праз дзверы. Жыве Беларусь. Цёплая вада ў душы, дэзадарант, газета з канвордаў, голас, які чытае кнігу, згушчаны час, просьбы, праклёны, кашмары. І адно на ўсіх. Калі я выйду на волю. Трышчаць храсткі, калі я расхінаю рукі, пусціць цябе. Мне шкодна бегчы, баляць калені. Твая свабода сягае далей за маю забруджаную паэтыку. Я выпраменьваю любоў, абцяжараную плутоніем. Пакінь мяне маім хваробам. Шукай нерадыеактыўнае улонне. Наступнага верша таксама ёсць перадгісторыя, і гэта, напэўна, моя любімая частка гэтага верша. Годзе 15 я вярталася доўга з Балгарыі праз Варшаву, Цярэспаль, Брэст і прыехала ў Брэст ужо 10 або 11 гадзіне ночы. І мяне не было квітка на цягнік, і наступны цягнік на Мінск быў толькі о 7 раніцы. Што азначала, што мне трэба правесці ноч на вакзале Брэста адной, стомленай, ну так, мала радаснага. І да мяне падышла дзяўчына, яна перада мной набывала квіток, і вось яна падышла да мяне, а яна была выглядала як мусульманка. Ну вось. І яна падышла і запытала, ці можа нам чымсьці дапамагчы. Я кажу, што ну не, напэўна, мне просто трэба ночыць на вакзале. Она такая: я тут недалёка жыву, калі ты хочаш, ты можаш пераночыць мяне. І я пагадзілася. Не, мяне абсалютна не турбавала, што яна, напрыклад, ну там ось так выглядае, што. І я пайшла да яе дадому, паспала нават. Мы так трымалі кантакт некаторы час, яна расказала мне сваю гісторыю, там яна беларуская дзяўчынка, которая приняла мусульманство, і пасля яна выйшла замуж за амерыканца, яны жылі ў Марока, але ён з ёй дрэнна абыходзіўся, гэта будзе зразумела з верша, і на шчасце яна ад яго сышла. І вось яна, мы ўжо ў Мінску сустрэліся, калі яна была свабоднай, і яна мне расказала гэту гісторыю, і я прысвяціла ёй гэты верш. Аміра. Ты плакаў толькі аднойчы, калі я выпадкова зламала твае акуляры. А смяяўся са мной усяго 2 разы. Я не памятаю, з чаго раптам стала так светла, нібы мне падарылі сонца. Толькі мне. Яно маё. Я плакала праз дзень. Пасля штодня. Мне пякло, калі яечня шкварчэла на патэльні. Калі гарачы чай прыліваўся на рукі, калі твая маці не верыла ніводнаму майму слову. Я плакала кожную 3-ю ноч. Пасля тых 3 хвілін без святла, калі ты дазваляў мне зняць адзенне, якое хавала складкі на жываце. Іх магло б расправіць дзіця, але да тваёй згоды заставалася 10 кіло маёй вагі. Душа галасіла, як цётка з цэнтральнага рынка Касабланкі, што твой тавар самы лепшы. Я не верыла ёй, але зноў і зноў яго набывала. Давайте штосьці больш прыемнае. Аднойчы, некалькі гадоў таму я зацікавілася такой формай паэзіі, як walking poetry. Гэта калі ты па сутнасці гуляеш, просто там гуляеш па горадзе, і
записваеш, занатоўваеш і як бы ствараеш просто, вось, моўна кажучы, паэзія на хаду, на нагах, так? І вось мы з Алежам, маім сябрам, пайшлі, ён з фотоапаратам, а я з нататнічкам і ручкай, пайшлі гуляць па сваім раёне. І пасля вось нарадзілася з гэтага такая серыя вельмі кароткіх такіх вершаў, замалёвак, але я іх вельмі люблю. Таму што мне падаецца, яны дапамагаюць убачыць прыгажосць, которую так вось проста звычайна мы не заўважаем. Калючыя вершы паэткі, пачарнелае лісце пасярод красавіка. Зямля, агароджаная небам, не разбі лоб на ляту. Цеста сцен. Белае на зялёным, як жыць і жыць. Іншага выбару не пакідае яблыня ў кветень. Шум дарог на ямачках пялёсткаў. Радзімка сонца на падбароддзі вечара. Куды не пайду, чорная котка, адна і тая ж, сцеражэ удачу. Дрыжыкамі па спінах аблокаў дасылае табе пацалункі мой аголены ветер. Ну што, вершы пра радзіму. Тры гады па вяртанні я размаўляла з табою толькі таму, што ты жаночага роду. 3 гады забывала цябе радок за радком, каб лягчэй было назаўсёды пакінуць. Я любіла цябе. Без святла на вобмацак. Бачыш, паказанні мае разыходзяцца. Ты пазбягаеш глядзець мне ў вочы, здаўшы мяне санітарам. З акна палаты я бачу, як дворнікі языком расчышчаюць дарогу кожнаму дню. Дні пачынаюцца грукатам дзверы. Пусці, сука! І заканчваюцца скруціўшыся коткай у падвале. Іх зафарбоўваюць прастакутнікам і забываюць. Я махаю з акна палаты, тру вочы і не магу дыхаць. Гэта толькі таполі? Наступным вершы будзе слова, которое, можа быць, не ўсе ведаюць. Слова качулкі — гэта тое, што рускай катышкі. Поле ў качулках, жнівень. Адчувай сябе чужой. Глеба крышыцца, і з цябе ападае бледнасць. Буслы будуюць гнёзды з назапашанага былога, а ты стаіш пасярэдзіне пожні. І гул трактароў заграз у горле. І табе зноў пара ехаць. У роце гэтага горада суха, нягледзячы на дажджы. Я загалоўныя літары пакідаю на апошні глыток. Вільготныя алфавіты чужыя прывабліваюць языкі нашых віз, але не спатоліць смягу закамянелых крылаў, што мы так доўга расцілі, каб лётаць, якімі ахвяравалі, каб не вяртацца. Стрымана іду ніз па каменчыках. Востра і холадна. Я хачу дайсці да вады, не параніўшыся. Я намацваю прастору паміж вастрынёй і холадам. Ненадзейна. І ніхто не абяцае, што будзе цёплай вада. І цёплый верш. Проста быць побач.
рэзаць пірог і маўчаць, лагодныя дробкі цішы раняць на стол. Ведаць, што вастрыня нажа не метафара, а частка нашай агульнай прасторы. Рэзаць пірог і маўчаць, не перакрыкваць дождж, дазволіць усім удзельнікам сцэны граць свае ролі. Няхай застануцца ў свеце толькі гэта імітацыя сонца і гэты нож. І верш зусім няхай не пра вас, і кран цячэ, і рэчы жывуць уласным жыццём. А вы паднясеце да рота кавалкі вільготнага пірага, запоўніце рот літарамі яго, загаворыце мовай, што аддае больш, чым бярэ. Гэта і ёсць любоў. Разам маўчаць значыць мець давер, не маючы словаў. Мне хочацца запомніць вас знутры, пакуль вы слухаеце мой верш на мове подыху. Пра море, што я абхапіла бы кіта, пра то, як пад вечар хвалі замалёваюць бераг. Як сонца плавіцца ад любові да свету, пакуль я намацваю ім слабіну. Пакуль я вырашаю чайкавыя спрэчкі і чытаю 1000 раніц, над морам засынае сонца. І мурашы па скуры мяне казычуць. І скура мора цяплейшая за маю. Вандроўныя птушкі аблізваюць вусны рыбін, у рыбін раты салёнае ад маўчання. І неба было напісана для перакладу. І я так хачу запомніць вас знутры. І апошні верш. Потым раскажам, як мы выжылі, як змаглі, што нас вяло на вуліцы, што вяртала дадому, за каго мы запальвалі свечкі штовечар, пра летапісы нашых жыццяў у лістах зняволеным. Як, ідучы па вуліцы, уздымалі вочы на вокны, баючыся не далічыцца. Хто насамрэч перамагаў у нашых снах. І куды мы сыходзілі па начах, замест таго, каб кахацца. Дзякуй. І жыве Беларусь.